Добрый день, паважаныя тэлегледачы. Гэта праграма «Слова пісьменніка». Меня зовут Пятро Варахобин, и я з задавальненнем прадстаўляю майго сённяшняга гостя. Гэта вядомы паэт Кастусь Цыбульскі. Дзень добры, спадар Кастусь. Добрый день. Я прапаную вярнуцца да размовы пасля традыцыйнай тэлевізійнай візітоўкі. Паэт Кастусь Цыбульскі нарадзіўся ў невялікай вёсачцы Забалоцце на Маладзечаншчыне. Школьныя настаўнікі прарочылі яму спартыўную будучыню, аднак пасля службы ў войску Кастусь паступіў на філфак БДУ, дзе ў поўнай меры раскрыўся яго паэтычны талент. Паэзіі Кастусь Пятровіч не здрадзіў, нават стаўшы супрацоўнікам інспекцыі па справах непаўналетніх слуцкага аддзела міліцыі. Больш за 10 гадоў ён узначальваў літаратурны саюз «Случ», неаднаразова перамагаў у рэспубліканскіх літаратурных конкурсах. З 1998 па 2004 гады Кастусь Цыбульскі узначальвае прэс-цэнтр і з'яўляецца спецыяльным карэспандэнтам Цэнтра грамадскіх сувязяў Управлення ўнутраных спраў Мінскага аблвыканкама. Палкоўнік міліцыі, ён з'яўляецца пастаянным удзельнікам і неаднаразовым пераможцам міжнароднага кінатэлефестываля «Закон і грамадства» ў Маскве. Аўтар гімна гэтага фестываля. Выдаў 4 зборнікі вершаў. На словы Кастуся Цыбульскага напісана мноства песень, якія ўваходзяць у рэпертуары лепшых айчынных эстрадных спевакоў. Гаспадар Кастусь, я ведаю, што вы рознапланавы чалавек, і вы, яшчэ пачынаючы з дзяцінства, жылі ў розных светах. Раскажыце, што гэта былі за светы, якія паўплывалі, вы пасміхнуліся, што гэта былі за светы, якія паўплывалі на ваша жыццё? Ну, па-першае, гэта быў свет цудоўнай прыроды, выдатнай цудоўнай беларускай прыроды, дзе векавыя дубы на паляне стаялі, бяроза векавая каля дома, а побач метраў 100 векавы лес, дзе білі крынічкі, дзе прыгожыя кветкі цвілі. І калі вось толькі пачынаў таяць снег, толькі які з'яўляліся першыя, мы ўжо адчувалі, што прыйшла вясна па тым гомане птушак, якія ўрываліся ў адкрытую фортку. Таму што бяроза, якая стаяла каля дома, на яе садзіліся з выраю, калі прыляталі шпакі. І толькі нашу бярозу яны любілі, таму што на самай справе гэта была вельмі такая утульная, такая прыгожая векавуня бяроза. Пасля яе спілілі дзед з бацькам, і на пяньку слёзы з'яўляліся, як толькі пачыналася весна. І вось, можа быць, і гэта бяроза стала повадам, прычынай напісаць верш, таму што першы верш дзіцячы я напісаў, які прысвяціў бярозе, Беласнежка там пела песню. Колькі ж вам гадоў было тады? Ну, мабыць, 14 ці 13. 14, здаецца, гадоў. Ну, гэта не дзіцячы, гэта ўжо юнацкі верш. Гэта якраз, можа быць, час першай закаханасці. І якраз іно так і было, таму што паехалі на дыскатэку ў суседнюю вёску на веласіпедах з хлопцамі. На дыскатэке я закахаўся ў дзяўчынку, якая на некалькі год была старэйшая за мяне, мабыць, у 17 ці там 16-17 год. Але яна таксама закахалася, і я яе вёз на веласіпедзе, яна сядзела на раме. І вось я удыхаў пах яе валасоў, і у гэтых валасах было ўсё. І вясна, і паэзія, і пах кветак, і такая аранжарэя, што я чуць з веласіпедам не ўпаў. А пасля і ўпалі, пераязджалі масток, кола папала, і мы пераляцелі праз роль, і бухнуліся ў ваду. Вось, і калі я прыйшоў да хаты, то у сястры я чамусьці так атрымалася, што я знайшоў зборнічак Есеніна. Зборнік Есеніна, і я сидзеў да раніцы, чытаў Есеніна і думаў: які я неуч, які я бездарны чалавек, я там Беласнежку то напісаў нешта там пра бярозку, а тут такое каханне, тут такія пачуцці. І, ведаеце, я выйшаў у сад, і ў садзе там салаўі спяваюць, значит, пад раніцу. Я не памятаю, нешта я паспрабаваў напісаць, і рваў доўга паперу, кідаў яе, значит, там у сметнік. Але вот это пачуццё, яно асталося назаўсёды, пачуццё прыгажосці слова. Я думаю, што нашы тэлегледачы хочуць даведацца, дзе ж вы выраслі, у якой мясціне? Калі ласка, абазначце, дзе гэта было? Радзіўся я на Маладзечаншчыне, не так далёка ад Маладзечна, это лясны масіў,
як на Вілейку. І як не дзіўна, у нас хата была аазіс такой песенно-літаратурнай культуры. Я зараз шкадую, што не дадумаўся тады браць аловачак, браць паперку і записываць, як бабкі расказваюць свае гісторыі. Неверагодна цікавыя, неверагодна нейкія незвычайна фантастычныя. Таму што это на самай справе яны перажывалі. І тую ж вайну, і тыя ж партызаны, і той жа НЭП, і калгаснае жыццё. Але самае цікавае было тое, што под гэтай керасіначкай, якая капціла столь, там столь была такая вся закопчаная, яны спявалі песні, Петро. І такія песні я просто таксама... Ну, зараз журналісты і многія музыкі, творчыя людзі адпраўляюцца... Да, вандроўку, каб накіроўваюцца ў знайсці. вандроўку, як яна называецца, фальклорная экспедыцыя, і записываюць тое, што яшчэ можна запісаць, што яшчэ засталося. І той наш знакаміты, вядомы маэстра Мулявін, ён якраз і звярнуўся да гэтага, таму што глыбей фальклора пакуль можа толькі Ціхі акіян, там ці індыйскі. Ведаеце, там якраз ёсць душа. Мы ўжо загаварылі пра гісторыю, пра гістарычныя карані. Я прапаную зараз паглядзець наш календар, а пасля вернемся ў студыю і працягнем размову. Калі ласка. 2 красавіка 70 гадоў споўнілася народнай артыстцы Беларусі, салістцы дзяржаўнага ансамбля танца Беларусі Святлане Вуячыч. 3 красавіка 75-гадовы юбілей адзначыў савецкі драматург Міхаіл Шатроў, аўтар п'ес пра кастрычніцкую рэвалюцыю, у якіх спрабаваў адысці ад спрошчана-схематычнай трактоўкі рэвалюцыйных падзей і адкрыць новага Леніна, які ў канцы жыцця асэнсоўвае сваю гістарычную памылку. 4 красавіка 450 гадоў таму нарадзіўся выдатны беларускі палітык Леў Сапега, канцлер, а пазней гетман Вялікага княства Літоўскага. З яго імем звязваюць узнікненне статута Вялікага княства Літоўскага, першай айчыннай канстытуцыі. У гэты ж дзень аматары сур'ёзнага кіно адзначылі 75-годдзе Андрэя Таркоўскага, рэжысёра, які ў сваіх фільмах адкрыў цэлы сусвет, якім кіруе любоў да блізкага і пачуццё адказнасці за ўсё, што адбываецца вакол чалавека. Стужкі Іванава дзяцінства Андрэй Рублёў, Сталкер, Салярыс, Люстэрка увайшлі ў залаты фонд сусветнага кіно. 6 красавіка 195 гадоў таму нарадзіўся рускі пісьменнік, публіцыст і філосаф Александр Герцен. Заснаваўшы ў Лондоне вольную рускую друкарню, Герцен выдаў там альманах «Палярная звезда» і газету «Колакал», дзе друкаваліся лепшыя дэмакратычна настроеныя пісьменнікі расійскай імперыі. 7 красавіка 55 гадоў споўнілася беларускаму пісьменніку і публіцысту Уладзіміру Сцяпановічу Глушакову, аўтару празаічных кніг «Цвіценне каліны», «Цёплыя лісце тапалей» і іншых. Сааўтар кніг публіцыстыкі «Беларусь маладая» і «Новая Беларусь». За кнігу «Беларусь маладая» пісьменнік атрымаў дзяржаўную прэмію Рэспублікі Беларусь. 8 красавіка 70-гадовы юбілей адзначыў барытон Юрый Бастрыкаў. На сцэне дзяржаўнага тэатра оперы і балета Беларусі ён стварыў незабыўныя вобразы паэта Максіма Богдановича, оперы Юрыя Семенякі «Зорка Венера», Беларэцкага ў дзікім паляванні караля Стаха Уладзіміра Солтана, Наполеона ў вайне і міры Сергея Прокоф'ева, Рыгалета ў аднайменнай оперы Джузеппе Верді. Нагадваю, што гэта праграма «Слова пісьменніка» і ў нас у гасцях паэт Кастусь Цыбульскі. Я ведаю, спадар Кастусь, што ваша жыццё яшчэ звязана і са сродкамі масавай інфармацыі. Яно так, але, мабыць, усё пачыналася больш, это зараз романтычна, конечно, кінафестывалі, песні, песенныя фестывалі, мае песні гучаць прыемна, конечно, а пачыналася ўсё значна, так сказать, больш празаічна. Вось, калі святла не было дома, то мы хадзілі да суседа праз 3 кіламетры у яго, у лясочку домик быў на хутары у лесніка. І мы хадзілі туды, глядзелі тэлевізор. Это такая дзіковінка была, вот для малых, сколько мне там годзікаў, 6-7 было. Тэлевізор тады быў? Да, тэлевізор быў, у суседа. Адзін на ўвесь раён. Да, адзін на ўсё за балоце. У мяне вёсачка за балоце, это хутар, это якраз за балотам у лесе, дзе паляна. Вось. Але самае цікавае, што пачыналася романтыка ўжо, мяняла прозу, што перасоўную кінаўстаноўку прывозілі, і
суботу, недельку, звычайно привозили киноустановку. На сцяну альбо на белую прасціну. Передвижка, перасовна, это передвижка, як называли. И да, простыню на всю стяну. Усе там, хто садзіўся, хто клаўся, малыя клаліся, значит, на подлогу. І мы глядзелі Ну, фільмы. гэта ж была цэлая падзея. Гэта цэлая падзея, гэта цэлы свет, гэта такі свет, такіх уражанняў, такіх эмоцый, такога задавальнення, што мы проста балдзелі. І я памятаю першы раз, калі я паглядзеў Цімура і яго каманда, і мы паглядзелі якраз сваю каманду дваравой, суседскай, то мы ішлі да хаты, і мы думали так, дзе нам эту вышку зрабіць, дзе гэты пункт каманды зрабіць, каму дровы папіліць, каму вады нанасіць. Разумееце, як фільмы вучылі, як кіно вучыла. І вельмі добры вопыт быў, калі я пачаў здымаць фільмы на кінафестываль у Маскву. Кінотэлефестываль, які кожны год праходзіць у Маскве, законы грамадства, дзе Сергей Степашин старшыня кінафестываля, дзе Аркадий Вайнер быў старшыня журы, Василий Ланавы яго намеснік, то там эліта была вельмі такая з вялікім густам. І я зняў некалькі фільмаў як рэжысёр, як сцэнарыст. І адзін фільм мне спадабаўся таму, што я нашоў незвычайнага чалавека, хазяина Налибокской пушчы. Это Александр Пеленкевич, які участковым інспектарам не адзін дзесятак год. Ну, А чаму вы яго назвалі гаспадаром Налібоўскай пушчы? Ведаеце, таму што мне спадабаўся парадак, спадабаўся дабрабыт, той, значит, уклад, які, можна сказаць, зрабіў гэты чалавек. У яго крымінальных учынкаў на участку не было. Да яго людзі прыходзілі за парадай, таму што ён дарацца вельмі такі быў цудоўны. Ён майстар спорту, трэнер па барацьбе павольнай. Ён ні аднаго злачынца сам, ну, і з ножом, з тапаром, калі на яго кідаліся, ён затрымліваў іх, значит, і вёў свой аддзел міліцыі, то мне сімпатычны быў чалавек ужо тым, што ў яго каля 100 пладовых дрэў у садзе. Ён вельмі полюбіў агарод і сад, і паказальны сад. А так атрымалася, што ён быў трэнерам у Прыбалтыцы, я не памятаю, які горад. І калі закон пра зямлю прынялі Прыбалты, то прыехаў гаспадар і сказаў, значит, пан Пеленкевич, высяляйцеся з Прыбалтыкі ў 3 дні. І ён усё прадаў з малатка і прыехаў сюды. Вось, а ну, працаваць павінна ж, так сказаць, праца павінна адпавядаць густу гэтага дужага чалавека. І ён пайшоў міліцыю участковым інспектарам. Ён да маёра даслужыўся, і я зняў фільм. І гэты фільм, ён стаў дыпламантам на кінафестывалі 4 гады назад у Маскве. Вось зараз вельмі модна ў Расіі здымаць фільмы на гістарычныя тэмы. Можа быць, нават гэта тэмы і выдуманыя, можа быць, гэтага не было, напрыклад, той жа «Валкадав». Як вы ставіцеся да гістарычных раманаў і які б з гістарычных раманаў беларускіх вы маглі назваць сапраўды якасным, сапраўды вартым, можа быць, кінапастаноўкі? Ведаеце, гістарычныя раманы я не так даўно адкрыў для сябе Яна, гадоў 10 назад, Янчэўская Яна, я ўсяго прачытаў пра мангола-татарскае нашэсце, таму што да гэтага я Лэмба прачытаў, англійскага аўтара, гістарычныя творы яго пра Чынгіс-хана, пра Тамерлана. А вы як сцэнарыст і рэжысёр не хацелі б паставіць такі фільм? Ведаеце, гэта вельмі вялікая адказнасць, і для гэтага трэба вялікія сродкі. Канешне, я згодны быў папрацаваць над сцэнарыем, каб аднадумцы з'явіліся, і каб з'явіліся мецэнаты, якія б дапамаглі, таму што гэта вялікія сродкі зрабіць фільм. Ну што ж, у працяг размовы пра гістарычныя раманы, гістарычныя пастаноўкі наш наступны сюжэт. Калі нарадзіўся гістарычны раман? Знайсці адказ на гэтае пытанне цяжка. Ні антычная Іліяда, ні сярэдневяковы рыцарскі эпас раманамі не з'яўляліся. Але ж яны гэтаксама маштабна і шырока распавядалі пра справы мінулых часоў.
Росквіт гістарычнага рамана прыпаў на 19 стагоддзе. Вальтер Скотт, Віктор Гюго і Майн Рид прымусілі ўвесь свет чытаць пра прыгоды герояў далёкай мінуўшчыны. И если вспомнить латинян, которые говорили, что «historia est magistra vitae», история учительница жизни, то интерес к исторической литературе никогда не иссякал. Просто мы теперь получаем историческую литературу разноплановую. Не просто художественный роман, но художественно-документальный роман. Мы получили новую серию, которая называется «Русские полководцы», «Великие властители», «Русские писатели». И мы продолжаем опять-таки старыми нашими именами. Корольков, Казаков, Бородин, Злобин, Югов и так далее. Беларуская гісторыя не менш цікавая, чым гісторыя іншых краін. І значыць, на базе яе можна ствараць і ствараць захапляльныя мастацкія творы. Мне рассказывали вось такі цікавы факт, калі Караткевіч друкаваў свае гістарычныя творы, уключаючы тое ж «Дзікае паляванне караля Стаха», а гэты твор, дарэчы, друкаваўся ў часопісе «Маладосць», дык вось былі школьнікі, якія ноччу, хаваючыся ад бацькоў, таму што трэба было назаўтра ісці ў школу, яны накрываліся з галавою ў ложку, бралі ліхтарык і чыталі гэты твор. А гэта вельмі шмат пра што гаворыць. У тым ліку гаворыць і пра тое, ці ёсць беларуская літаратура, ці была яна, ці будзе. Безумоўна, яна была. І вось тыя пісьменнікі, якія прадаўжаюць традыцыі Владимира Караткевича, яны даказваюць тое, што гэта літаратура ёсць, што яна запатрабаваная. Многія творы сучаснай беларускай літаратуры напісаны на гістарычную тэматыку, і гэта наўрад ці даніна модзе. Пэўна, асэнсаванне мінулага дапамагае пісьменнікам лепш разбірацца ў тым, што адбываецца з іх народам сёння. Я не ведаю лепшага правадніка паміж далёкай мінуўшчынай і сучаснасцю, лепшого правадніка, чым гістарычная літаратура. Так было заўсёды, так ёсць, і я думаю, так і будзе. Таму што ніякі гістарычны артыкул, ніякі школьны падручнік ён не заменіць сабою літаратурны твор. Я сам вучыўся ў школе, як усе мы вучыліся ў школе, мы цудоўна ведаем, што вось вельмі многае забываецца з таго, пра што вучыш на тых жа уроках гісторыі. Але тое, пра што ты прачытаў у рамане гістарычным альбо гістарычная аповесць, як правіла, запамінаецца, калі не заўсёды, то вельмі надоўга. І таму літаратура гістарычная, она заўсёды была запатрабаваная. Сёння мы шмат чытаем раманаў, аповесцяў, вершаў і паэм, прысвечаных нашым далёкім продкам. Многія з іх яркія і цікавыя. Аднак на літаратурным небасхіле Беларусі пакуль не загарэлася зорка такой велічыні, як Александр Дюма ці Генрых Сянкевіч. Няма пакуль і пісьменніка, пра якога можна было б сказаць «гэта другі Караткевіч». Аднак сумаваць не варта, бо літаратурныя геніі ніколі не з'яўляюцца на пустым месцы. Шлях ім пракладаюць творы таленавітых і выдатных папярэднікаў. Спадар Кастусь, шмат песень на вашыя вершы. Я ведаю, што вы кожную з іх любіце. Але як вам здаецца, хто з кампазітараў і менавіта ў якой, на якія вершы напісаў такую музыку, якая найбольш раскрыла вас як творцу? Мне вельмі пашчасціла пазнаёміцца з многімі кампазітарамі, але найбольш удалай гэта сяброўства праявілася у кантэксце цыбульскі Валерый Иванов, значит, з маститым, вядомым, значит, Валерием Кирилловичем Ивановым. Я познаёміўся з ім, это ўжо каля 10 год назад, на дачы ў Глузскім раёне, калі ён на дачы быў, а я ў Слуцку працаваў. І я паехаў да яго ў Глузскі раён, у Замошша, яго вёсачку. І калі пачытаў некалькі вершаў, ён замаўчаў, тады кажа: «Кастусь, а ты можаш мне оставіць свае вершы як бы на памяць?» Я: «Добра». Не падазраючы, што... Вы тады не ведалі, што ён напіша музыку, так? І як атрымалася, от я ўжо сказаў, што слова мае сваю асаблівую душу, не я это сказаў, а сказаў Брехт, здаецца. І я вершы напісаў, песенныя тэксты за ноч. 2 песні. Атрымалася так, што напісаў «Зямля бацькоў» і «Бацькоўскі зруб».
Ну, тема такая патриотичная, как раз навальница была, окна отчинены были чамусьці, я не зачинял, хотя жонка боится, а я никого у доме не было. Вось. И я за ночь написал 2 песни, 2 тексты. И чамусьці так атрымалася, что за ночь Валерий Иванов написал так само 2 песни. И вот визитовкой, визитной карткой стала песня «Бацькоўскі зруб», якая гадоў 8 назад прогучала ўпершыню на славянскім базары у выкананні ансамбля «Сябры». І гэта песня пайшла ў народ, і ведаюць, і калі ў каго запытаешся, а бацькоўскі зруб. Яшчэ жыве бацькоўскі зруб, смалой сасновай пахнуць сцены, спяваюць пеўні ў пару, гукаюць раніцу нязменна. Яшчэ матуля ў вакне чакае сынаву усмешку. Яшчэ ад бэраў і ранет, і зоркі пахнуць, і ўзмешкі. А хто з выканаўцаў найбольш раскрыў вас? Спяваемыя песні Яша Науменка і Скорыкаў спявае, Леснічоўка, і браток сусед, песня, якая у маладзечна прогучала, якая прогучала на славянскім базары гады 4 назад. Ну, ведаеце, можа быць, Валерий Дайнека, таму што пані Гражыну так, як ён спеў, так ніхто не спяе. Белые руки крыльями птицы нежно взмахнули у поезда мне. Пани Гражина, хочу возвратиться, но возвращаюсь только во сне. Пани Гражина, моє кохана, як же побачить пані ще раз? Gwiazdy, kwiaty, wszystko dla pani i moje serce tylko dla was. Сапраўды, у пані Гражыну Дайнека ўклаў усю душу. А як з'явіўся гэты верш? Это некалькі год назад, калі я паехаў у Польшу да сваіх двоюродных братоў, і у брата Роберта ёсць фірма. І на той фірме працавала прыгожая надзвычай жанчына, якую звалі Гражына. І гэта жанчынка пачала вучыць мяне польскай мове. А я Польская паненка. Да, польская пані, значит, пачала вучыць беларуская хлопца польскай мове. А я пачаў вучыць беларускай, тому што, кажу, вельмі прыгожая і наша беларуская, яна яшчэ больш прыгожая, чым ваша. І мы так, значит, а пасля, калі ўжо, так сказать, яна ручкой мне махнула у цягніку, у вокны цягніка, я за дарогу, калі ехалі ад Варшавы да Мінска, чамусьці пані Гражына, гэты вобраз такі прыгожы, такой мілай жанчынкі. І я за дарогу, калі ехалі ад Варшавы да Мінска, напісаў песню «Пані Гражына» і прыпеў на польскай мове. Значит, і так атрымалася, што верш я паказаў Дмітрию Долгалёву, ему вельмі спадабалася, і ён за вечар напісаў музыку, і калі паказаў Дайнеку Валерыю, то ён так захапіўся, кажа, гэта моя песня, і на студыі у Валерія Гребенка, на тэлебачанні у вас тут, значит, і нарадзілася гэта песня, это гадоў 6 назад. Радзілася пані Гражына. Вы Гражыне прэзентавалі гэтую песню? Ну, зараз у Польшы яна гучыць, у Італіі гучыць, значит, у Германіі гучыць, гэта песня пані Гражына. Ну, мне прыемна, што прыязджалі сябры з Польшы і кажуць, Кастусь, Костык, то чуем, песня гучыць ваша. Ну што ж, спадар Кастусь, дзякуй вялікі, што прыйшлі да нас на праграму. Я думаю, пасля такіх спеваў трэба даць вам слово. Одно стихотворение, которое я посвящаю всем прекрасным, милым, добрым, очень умным женщинам Беларуси. Богиня, ты богиня любви и огня. Образ твой заколдованный омут. Смотришь ты по весне на меня с белоснежных экранов черемух. Ты богиня, и спору здесь нет. Родником милых глаз околдован, ты на землю сошла, чтоб поэт
воспевал тебя снова и снова, чтоб художник тебя рисовал, превращая в нежнейшие краски твоих бедер волшебный овал, милых глаз и надежду, и ласку. Образ твой не исчезнет в веках. Ты прекрасна и в Максе, и в Мини. За любовь поднимаю бокал и за образ прекрасной богини.